Падпарадкавальныя злучнікі, па-руску падчынительныя союзы. Яны паказваюць, што адносіны паміж, допустим, часткамі сказа нераўнапраўныя. Што значыць нераўнапраўныя? Мы ад адной часткі да другой можам паставіць пытанне. Паглядзіце на першы сказ. Ластаўкі самі разбурылі гняздо, каб іх дзеці хутчэй выляталі на вецер. Ребята, тая частка, якая пасля коскі утрымлівае злучнік, гэтая частка будзе даданая. Мы да яе будзем ставіць пытанне. А тая частка, дзе злучніка няма, гэта галоўная частка. Мы ад яе будзем ставіць пытанне. Якое ж пытанне мы паставім ад першай часткі? Ластаўкі самі разбурылі гняздо, Лёша? Сфармулюй пытанне. Ну, больш правильно, для чаго? Так? З якой мэтай? Каб іх дзеці паляцелі. Разбурылі для чаго? Вы бачыце, здаецца, маленькі член, не член сказа, а маленькая частина мовы, якая з'яўляецца службовай. А як яна кіруе гэтым сказам? Мы ўжо раней з вами расказвалі, гаварылі, што караля іграе світа. І вось гэтыя службовыя частины мовы надаюць сказу такую выразнасць, такое кіраванне, якое б не атрымалася без іх.